Мужчына звярнуўся ў раённы аддзел унутраных спраў і паведаміў, што падчас прагулкі з унукамі ў насыпе пяску ўбачыў касцяныя астанкі. На пазначанае месца адразу выехала следча-аператыўная група з удзелам спецыялістаў дзяржаўнага камітэта судовых экспертыз. Па папярэдніх меркаваннях спецыялістаў, касцяныя фрагменты належаць 10 мужчынам і жанчыне. Зараз праводзіцца медыка-крыміналістычная экспертыза, якая павінна ўдакладніць даўнасць пахавання. Па інфармацыі мясцовых жыхароў, на месцы знаходкі падчас Вялікай Айчыннай вайны праходзілі баі.